Добрый вечер. З вами Ольга Старостина. Запрашаю гаспадарства на аб'ектыў навіны па-беларуску і без цэнзуры. Рекордная явка и рекордные фальсификации. То, что отбывается тут зараз на выборчем участку, это наўпростовое криминальное злочинство. Лепший за Путина и Зеленского Лукашенко. Нужна все-таки такая чуть-чуть диктатура. За что украинцы любят Александра Рыгоровича? Завтра будет страшно. У прокат выходит белорусский слэшер. Это не просто страшное кино, это еще очень технологичное кино. Мінуў другі дзень датэрміновага галасавання. Першы пабіў рэкорды яўкі на ўчасткі. Другі дзень можа пабіць рэкорды скаргаў ад назіральнікаў на парушэнне выбарчага заканадаўства. Як камісіі прыпісваюць колькасць тых, хто прагаласаваў, ды відэадоказы таго, як укідваюцца бюлетэні ў матэрыяле Юліі Цяльпук. Нарад міліцыі выклікаў старшыня руху за свабоду на сталічны выбарчы ўчастак нумар 571. По дадзеных назиральников проголосовало только 11 человек за весь авторок, 571 участок. По дадзеных комиссий в протоколах висит личба 109. Это ровно в 10 разов более, чем реально. То, что отбывается тут зараз на выборчем участку, это наўпростовое криминальное злочинство. Артыкулы 427 крымінальнага кодексу, службовы подлог і 192 парушэнне заканадаўства аб выбарах закідваюць дзясяткам выбарчых камісіяў незалежныя назіральнікі. Пасля 571 участку Юрась Губарэвіч наведаў 107, па якім вылучаўся, але ў кандыдаты не трапіў. Кажа, яўка ў разы завышаная і тут. Пасля будзе ўкідванне бюлетэняў, бо трэба, каб адпаведная колькасць бюлетэняў ляжала ў выбарчай скрыні. І сёння, калі я зазірнуў праз шчыліну ў скрыню, пабачыў, што нейкае десятак бюлетэняў максімум. Яшчэ нават не паспелі гэтую сотню ўкінуць. Але не сумнявайцеся, што ўкінуць. Робяць ужо і не рукамі чальцоў камісіі. Спробу ўкіду злавіў назіральнік на Берасцейскім усходнім участку нумар 37. Покажите бюллетени в руке. Кто вам дал столько бюллетеней? Откуда вы их взяли? Вас очень будет просто найти. Пожалуйста, выйдите. Замест затрымаць выканаўцу дзеля разбіральніцтва, адна з чальцоў камісіі раіла ёй выйсці. Такія выпадкі не надаюць верагоднасці абвешчанаму цэнтральнай выбарчай камісіяй рэкорду выбарніцкай яўкі. У першы дзень датэрміновага галасавання больш за 4,5% па ўсёй краіне. Мне кажется, что это там можно всегда смухлевать чего-то. Ну, положительно отношусь. Потому что люди не всегда могут прийти именно в выходной день. Я сама очень часто голосую досрочно. Я не доверяю, потому что я уже понимаю, что это все там куплено или, все уже там решено заранее. Ашаламляльным называе аб'ём фальсіфікавання Ольга Беляўцова, назіральніца на сталічным участку нумар 17, які даў рэкордную яўку 14% у першы ж дзень. Два члена избирательной комиссии, они могут принять 170 избирателей. То есть 387 нельзя принять физически. Назіральніца ледзь дамаглася прыезду міліцыі, каб зарэгістраваць сваю заяву, але разбірацца міліцыя не стала. У нас нет полномочий вмешиваться в избирательный процесс. Ведаючы, што ніхто не ўмяшаецца, здымаць вырашылі студэнты на сённяшнім сходзе аднаго з факультэтаў Інстытуту сацыяльна-гуманітарнай адукацыі БДУ. Відэа даслалі на радыё «Свобода». Не дай бог, меня потом вызовут и начнут меня склонять, что моя группа не проголосовала. Там все отслеживается строго. Какая комната пришла, какое общежитие, поэтому будьте любезны. Это не я придумала, поверьте. За пагрозы звальнення ці адлічэння і прымус да галасавання таксама прадугледжаная крымінальная адказнасць. Галасаваць датэрмінова, што выбары змушаюць студэнтаў і працаўнікоў дзяржпрадпрыемстваў. Сёлета кіраўнік дзяржавы паўтараў прынамсі тройчы. Это просто репетиция президентских выборов. Рэпетуюць таксама, калі выбарнікі спяць. Человек может проголосовать со вторника до субботы. И здесь возникает одна большая проблема – ненадлежащее хранение ящика для голосования. Смысл какой? Мы голосуем досрочно. Ночью получается таким образом, что за ним только наблюдает милиционер, и доступ может иметь любой. А ситуация на Менскім участку номер 568 показала, что рабіць свое могут и ў дзень. По нашим подсчетам проголосовало 13 человек. После закрытия участка вчера в 19:00
Протокол был вывешен с количества проголосовавших 94. Пасля гэтага інтэрв'ю камісія пазбавіла Андрэя Рогава пасведчання назіральніка. У пратаколе пазначылі замінаў дзейнасці камісіі. Юлія Тяльпук, Белсат. А тым часам кандыдаты на дэпутацтва надалей праводзяць агітацыйныя сустрэчы з выбарнікамі. Адны абяцаюць дабрабыт, іншыя ж кажуць, што самае галоўнае – духоўнасць. Гэтак галоўны ідэолог Гомельшчыны паабяцала выбарнікам, што калі стане дэпутатам, то будзе распрацоўваць нацыянальную ідэю на аснове духоўнасці. Беларускія скрэпы ад дзяржаўных ідэолагаў у сюжэце Змітра Міцкевіча. Духоўнасць мусіць стаць галоўным стрыжнем нацыянальнай ідэі беларусаў, лічыць галоўны ідэолаг Гомельскай вобласці і кандыдатка ў дэпутаты Ірына Даўгала. Што праўда, не ўдакладняе сваё разуменне духоўнасці. А ідэалогія, з ейных словаў, гэта калі ў чалавека ў душы няма подласці, а ёсць рэальны, няпафасны гонар за сваю краіну. Магчыма, у гэтай духоўнай вытворчасці, у гэтай тым, што напісаў Купала, трэба шукаць нацыянальную ідэю. Занімай, Беларусь маладая мая, свой пачэсны пасад між народамі. Паміж якімі б народамі пытання? Можа, пора павярнуцца да Еўропы? Ірына Даўгала стала гераіняй абмеркавання ў сеціве, калі стала вядома, што ейны месячны даход складае больш за 3500 рублёў. Існуе разыходжанне, для чаго створаны лагічныя вертыкалі, што на паперках і што хутчэй за ўсё насамрэч. І таму для эфектыўнага рэфармавання трэба зразумець, для чаго ж зрэшты яна існуе. І ў выніку ідэалагічнай вертыкалі наш ствараецца некто на прадпрыемствах, нейкія ячэйкі. Гэта такі, канечне, перажытак савецкага часу. А як бачаць працу ідэалагічнай сістэмы краіны і яе адрасаты? Лодерничать. И деньги, я бы сказал, короче говоря, гнать их надо метлой вот той, которая называется, да? По-моему, совершенно не нужны. Потому что идеология изложена во всех государственных документах. Ничего они не делают. Ничего, никакой идеологии у нас нет. Лапша на ушах. Но вообще хватает сейчас информации и по телевидению, и в интернете, поэтому особой необходимости в них нет. Я думаю, что каждый сам найдет себе информацию по интересам. Шукае ідэалагічнага падмурку і іншы праўладны кандыдат. Лідар грамадскага аб'яднання «Белая Русь» Геннадзь Давыдзька падчас перадвыбарчых дэбатаў тлумачыў, што інстытут палітычных партыяў Беларусі пярэчыць, цытата, «духу славянства, у якога сонца, цар, бог, галава сям'і». Полацкае веча, кіеўскае веча, новгарадскае веча. Калі ласка, вам узоры рэспублік. Урэшце рэшт, Великое княжество Литовское со своим соймом, со своими законами, калі Великий князь не мог себе дазволіць тое, чаго ён хацеў. Духоўнасць, славянскія традыцыі, чыноўнікі і некаторыя кандыдаты ў палату прадстаўнікоў вельмі любяць апераваць падобнымі размытымі фармулёўкамі нацыянальнай ідэі. А тым часам правал у стварэнні дзяржаўнай ідэалогіі цэлай арміі праўладных адмыслоўцаў быў прызнаны нават кіраўніком краіны. Ну і як тут не прыгадаць вечныя адсылкі да тых самых скрэпаў у нашых усходніх суседзяў? Зміцер Міцкевіч, Белсат. Прыцягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Грамадскія слуханні наконт пракладання электрасетак праз ахоўную зону курапатаў перанеслі. Праводзіць лінію на 100 кілавольтаў збіраецца кампанія А100. Электралінія мае спалучыць падстанцыю Даўгінаўскую з вёскай Копішча, дзе будуюць жылы раён. Апоры маюць паставіць у ахоўнай зоне мемарыялу Курапаты, ля дарогі, за якой пачынаецца месца масавых расстрэлаў. Праектанты прапаноўваюць 6 іншых варыянтаў. У адным з іх ЛЭП перасякае ахоўную зону ўрочышча, а ў двух – тэрыторыю самога мемарыялу. Слуханні аб уздзеянні новай электралініі на навакольнае асяроддзе меліся адбыцца сёння. Аднак гарадскія ўлады адклалі іх, патлумачыўшы ўзнікненнем дадатковых фактараў. Слуханні пройдуць 29 лістапада о 17 гадзіне ў Бараўлянскім доме культуры. Яшчэ адзін комін са шкоднымі выкідамі можа з'явіцца над Магілёвам. Прадпрыемства, якое турбуе эколагаў, збіраецца пашыраць сваю вытворчасць. Але, падобна, магілёўцы могуць паўплываць на сітуацыю. Гарадскія ўлады плануюць арганізаваць грамадскае абмеркаванне. На якія пытанні экаактывісты хацелі б пачуць адказы? Насколько эффективна система контроля? Все ли они контролируют и в полном ли объеме?
Вот приведу простой пример. Весь город сейчас нюхает запах древесины. Кампанія ВМГ «Індустрі» мае рэканструяваць вытворчасць вырабаў з фанеры, таму хоча пабудаваць новую кацельную. Грамадскае абмеркаванне Магілёўскі гарвыканкам планаваў правесці 21 лістапада ў паселішчы Вейна, што побач са свабоднай эканамічнай зонай. Аднак сёння гарадскія ўлады заявілі, што ў ацэнцы ўздзеяння прадпрыемства на навакольнае асяроддзе знайшлі памылку. Пра новае абмеркаванне абяцаюць паведаміць пазней. Сярод усіх замежных лідараў горш за ўсё украінцы ставяцца да Владзіміра Пуціна. Як паказала апытанне групы «Рэйтынг», яго не любіць 71% жыхароў краіны. А каго любяць? Найлепш украінцы ацэньваюць Александра Лукашэнку. За кошт чаго кіраўнік Беларусі здабыў папулярнасць у нашых паўднёвых суседзяў, высвятляла наша кіеўская корэспандэнтка Адэля Дубавец. Паводле сацыялагічнага апытання 66% украінцаў сімпатызуюць Александру Лукашэнку. Але ці значыць гэта, што калі б Александр Рыгорович выставіў сваю кандыдатуру на прэзідэнцкіх выбарах ва ўкраіне, украінцы маглі б выбраць яго сваім прэзідэнтам? Возможно, да. Я думаю, что демократия – это не самый лучший выбор, что вот нужна все-таки такая чуть-чуть диктатура. Думаю, на данном этапе да. Да, готова, потому что вот это вот все шатание туда-сюда, туда-сюда. Украине как никому не везет. Наверное, надо было когда-то быть так у нас, что был Лукашенко, а потом бы пришли уже новые люди. Да. Может быть, я бы и проголосовала. А почему бы и нет? На пазітыўнае стаўленне ўкраінцаў і сам кіраўнік Беларусі адказвае ўзаемнасцю. На сустрэчы з украінскімі журналістамі ў верасні Лукашенко казаў, што гэткіх прыстойных ды працавітых людзей, як ва ўкраіне, не сустракаў нідзе. Палітолог Еўген Магда не прыгадвае, каб за 25 гадоў Лукашенко дазволіў сабе агрэсіўнае выказванне ў бок паўднёвага суседа. Оцінок про нього звучить менше, а ацэнак про Лукашенко гучыць менш, а ў сілу суседства нашыя грамадзяне атрымліваюць інфармацыю про Беларусь ад самих беларусаў падчас беспасярэдняга камунікавання на Жытоміршчыне, Чарнігаўшчыне, Гомельшчыне, а таксама на ўзбярэжжы Чарнаморскага і Азоўскага мораў, куды таксама прыязджаюць беларусы. Блізкае суседства ўплывае на добрае ўражанне. У стандартным пакеце пахвалаў, лепшыя дарогі, большыя заробкі, вышэйшая якасць харчоў. За што яшчэ любяць Лукашэнку? Ого, а я, чесно, з ним не знайомий, не можу. Я, шчыра кажучы, з ім не знаёмы, не магу так пра яго адгукацца. Ведаю, што ён ужо надта доўга прэзідэнт Беларусі. Тое, што ён все трымае ў руках. У яго медыцына абароненая. Так, тое, што ён не даў людзям упасці ніжэй за годны ўзровень. Пасты нижче рівня. Мы даже ехали с Одессы в Киев на белорусском поезде. На Украине нет таких чистых поездов. Перад прэзідэнцкімі выбарамі нярэдка будучага украінскага лідара Зеленскага параўноўвалі з Лукашэнкам. Маўляў, малады, недасведчаны, несістэмны. Самому ж Зеленскаму такое параўнанне не спадабалася. А доўгачаканая сустрэча з Лукашэнкам праходзіла ў стылі «хто каго перажартуе». Мы не хотим против кого-то дружить, мы не хотим против кого-то воевать. Я испугался, думаю, неужели я Владимир Владимирович сказал? Це була спроба з одного боку Лукашенка. Гэта з аднаго боку была спроба Лукашэнкі паказаць, што ён старэйшы і больш дасведчаны. Зяленскі са свайго боку таксама мае досвед камунікавання з моцнымі гэтага свету не толькі на пасадзе прэзідэнта. Але ён намагаўся размаўляць на роўных, і яны знайшлі агульную мову, тым больш, што абодва расійскамоўныя па сваёй сутнасці. Російскомовні за сваёю суттю. Паводле сацыёлагаў, Лукашенка ва ўкраіне традыцыйна карыстаецца нават большым падтрыманнем, чым хто-кольвек з уласна украінскіх прэзідэнтаў. У людей тоска по стабильности, по порядку, и в значительной степени люди вообще плохо знают, что происходит в Беларуси, но кажется, что там все спокойно. Сімпатыю да чыстай упарадкаванай Беларусі сапраўды можна параўнаць з вераю ў казку. На просьбу распавесці пра апошнія падзеі ў Сінявокай тыя ж людзі, што хвіліну таму казалі пра дасягненні Лукашэнкі, адказалі. Я слышал последнюю новость, что туда приезжала Пугачева в Минск на концерт свой. Больше я особо ничего не знаю. В одном селе белорусском, сейчас не вспомню, это, наверное, лет 15 было тому назад, какая-то бабушка пожаловала, что ее очень обижают местное начальство. Так он на вертолете прилетел к ней и выяснил все эти дела. Для меня было это
Ну, таким отрадным шоком. Лукашенко намагаецца Украіну і Расію аб'яднаць, звесці на перамовы. Паводле апытання сацыялагічнай групы рэйтынг найбольш прыхільнікаў Лукашэнкі сярод самых незаможных рэспандэнтаў. Таксама Лукашэнку ў большай ступені сімпатызуе старэйшае пакаленне і людзі, якія тужаць па Савецкім Саюзе. Адэля Дубавец, Ганна Лысун, Белсат. Гэтая праблема датычыць больш як мільярда людзей. Парушэнні зроку паводле медыкаў будуць развівацца ўсё часцей. Звярнуць увагу на гэтую праблему мае дзень невідушчых, які адзначаецца сёння ва ўсім свеце. Пра людзей з інваліднасцю зроку, якія бачаць для сябе вялікія магчымасці і ў працы, і ў прыватным жыцці. Сюжэт Ксеніі Тарасевіч. Вольга Палашавец пачала губляць зрок пасля пнеўманіі, перанесенай у дзяцінстве. Канчаткова жанчына перастала бачыць пасля нараджэння другога дзіцяці. Але інваліднасць не замінае ёй больш за 20 гадоў займацца бізнесам. Все, я попозже приду. У Вольгі доўгі час была ўласная турыстычная фірма. Але пасля нараджэння трэцяга дзіцяці яна зразумела, што хоча мець такі бізнес, дзе здолее рэалізоўвацца напоўніцу. І выключна за свае грошы, без аніякіх грантаў і субсідыяў, яна открыла спа-студию «Алтея». Потом это постоянно, каждодневный труд для того, чтобы это привлекался постоянный поток клиентов, для того, чтобы расширялся спектр процедур на рынке, и для того, чтобы мы занимали достойную нишу на сегодняшний день. Конечно, труда было приложено очень много и мной, и коллективом, с которым я работаю. Вольга не пазіцыянуе сваю студыю як інклюзіўнай, хоць там працуюць у тым ліку і людзі з інваліднасцю. Бярэ іх на працу выключна за профессийные якости. Меня это вообще никак не отвлекает, потому что если человек профессионал, то ему ничего не помешает. И я прихожу сюда, и я получаю все, что я хочу. Это массаж, это хороший сервис. Тэхналагічны прагрэс зрабіў вядзенне бізнесу для людзей з парушэннямі зроку значна прасцейшым. Міхась Антоненко з беларускага таварыства інвалідаў зроку кажа, што калі тыя ж смартфоны, фільмы, кнігі ды нават шыльды робяцца даступнымі для невідушчых, то з тым жа грамадскім транспартам вялікія праблемы. Гэта турботная справа знайсці нумар свайго тралейбуса ці аўтобуса, сесці ў яго і даехаць да того прыпынку, які табе патрэбен. Паводле Міхася, добрыя зрухі для людзей з парушэннямі зроку ёсць. Гэтак сёлета Міністэрства адукацыі пачало навучаць невідушчых людзей IT-спецыяльнасцям. Ксенія Тарасевіч, Белсат. Ужо заўтра выйдзе ў пракат беларускі фільм жахаў «Вурдалакі». Адметнасць гэтага жахлівіка ў тым, што ён заснаваны на беларускай міфалогіі, а дзень адбываецца на Купалле. Пра іншыя асаблівасці беларускага мастацкага кіно на закрытай прэм'еры стужкі даведалася Дзіяна Радкевіч. Мы трапілі наперад прэм'еру «Вурдалакаў», што апавядае пра маладых людзей, якія апынуліся ў запаветным возеры і абудзілі старажытнае зло. Фільм пазіцыянуецца як першы беларускі слэшер. Гэта паджанр фільмаў жахаў, у якім памірае далёка не адзін чалавек. Працы над фільмам працягваліся больш за 2 гады. Андрэй Курэйчык, прадзюсар і сцэнарыст стужкі, апавёў нам, што хорар аказаўся адной з самых цяжкіх карцінаў для незалежнай кінавытворчасці. Это не просто страшное кино, это еще очень технологичное кино. То есть мы целый год потратили только на постпродакшн, на графику. До этого был очень сложный грим. Стваральнікі «Вурдалакаў» называюць яго крокам да паўстання моцнай беларускай кінаіндустрыі. Маўляў, беларускае кіно дагэтуль толькі пачынае сваё развіццё і станаўленне. У нас нет индустрии. Индустрию надо развивать. И тогда у нас появятся свои звезды, как и в России, как и в Польше, и в Литве, и в Украине. Тогда все у нас появится. Мы 20 лет снимали для другой страны. У нас нету своих локальных историй. Тым не менш, незалежнае беларускае кіно паўстае. Гэтак на кінафестывалі «Лістапад» адбылася прэм'ера фільму «2» Улады Сяньковай, які паспеў з'ездзіць і на варшаўскі кінафестываль. Независимое белорусское кино, свое кино, да? Оно не имело ростков. Очень много сейчас молодежи появляется безумно талантливой, которая хочет снимать кино, и которая к этому стремится и учится. И ездит в Европу на мастер-классы и так далее. То есть они получают определенные базовые какие-то знания, которые в нашей стране, видимо, они не получают. Між іншым, у снежні беларусы змогуць пабачыць фільм «Купала», прадукцыю «Беларусь-фільму». Андрэй Курэйчык выказваўся, што ўпершыню студыя карысна выкарыстоўвае грошай падаткаплатнікаў, але агулам працы «Беларусь-фільму» ён незадаволены. Это не реформированная студия, это студия советского образца, которая существует тогда, когда Советского Союза уже нет в природе.
И все студии такого типа и в Москве, и в Петербурге, и в Балтии, и в Грузии, везде, они давно реформированы. А наша единственная остается ровно в том виде, в котором она была в 70-е годы. Ужо завтра беларусы змогуць пабачыць вурдалакаў у кінотэатрах. 2 і купала выйдуць на экраны ў снежні. Діяна Радкевіч, Белсад. У мяне ж на сёння ўся інфармацыя. З вами была Вольга Старасціна. Прыемнага вам вечара і беражыце сябе.